Трэці раз трывожна загрымелі званкі, і ўсе ўзбуджаны ў прадчуванні цікавага нумару валам павалілі вонкі з грымёркі. Праз хвіліну у зале патухлі шары, запалала і дала чырванаваты водбліск на крысё заслоны рампа, і ў асветленым прарэху заслоны вымаліваўся перад публікай пульхны, вясёлы, як дзіця, чалавек з чыстым тварам, у пакамечаным фраку і нясвежай сарочцы. Гэтак быў добра знаёмы усяму Мінску канферансье, пардон, перакладчык Павел Касцюкевіч. Трымайце, Павел. Дзякуй. Дзякуй, Максім. Вельмі прыемна сябе адчуваць на сцэне сёння на гасціных падмостках кінатэатра «Піянер», на падмостках менавіта вар'еты. Але сёння мы не будзем паказваць паказ чорнай магіі, хутчэй мы засяродзімся на той сцэне і яго выкрыццё. Памятаеце, да? Сеанс чорнай магіі і яго выкрыццё. Сёння мы будзем гаварыць хутчэй пра выкрыццё. Пра выкрыццё всіх хітрыкаў, всіх тэхналогій, як рабіўся гэты беларускі пераклад. І пачнем адразу спачатку, пачнем з вокладкі. Мы для вас сабралі тут розныя ілюстрацыі з усяго свету. Таксама вокладкі, я перабіраў гэтыя вокладкі, глядзеў, не гледзячы на папулярныя сюжэты Неўклюжыя Маргарыты і палёты там на метле, все ж таки перамаглі, нават тут, я вам скажу па шчырасці, перамаглі коцікі. Коцікі перамаглі і в Маргарыце. І таму мне вельмі прыемна, што калі наш ілюстратар, наш мастак пачаў браць гэтую кніжку, ён не пашоў па бітаму шляху. Я думаю, за это ему полагается падзяка. Сергей Шаматульскі, ён выбраў, па-першае, можна апладысменты Сергею Шаматульскаму. Ён пашоў па іншаму шляху. Задача ілюстратара знайсці нейкі вобраз, прычым візуальны, які аб'ядноўвае і ерушалаімскія раздзелы, і маскоўскія, і палёты Маргарыты. І ён абсалютна, мне здаецца, это вельмі добрае рашэнне было, выбраў поўню. Поўню, месяц, і памятаеце, это месяцовая дорожка Понтія Пілата в самом конце кнігі, і калі несчастны паэт Іван Бездомны выходзіць з псіхіятрычнай клінікі на балкон, глядзіць, там таксама поўня і Масква. Таму, я думаю, у якасці аб'яднання гэтага всяго вельмі добры вобраз. І кніжка, вот я яе сёння першы раз патрымаў у руках, я думаю, што палагаецца яе прыемна трымаць в руках, яе прыемна разглядаць, поўня блішчыць, як я яе ўбачыў, як яе ўбачылі і ў Ерушалайме, і в Маскве. Таму другая падзяка моя, канешне, тыпаграфіі, выдавецтву Капітал Прынт. Дзякуй. І, натуральна, апошняе, я ўжо закончыў на падзяках, але ўсё ж такі это важна сказаць. Акадэмкніга, якая, не само сабой зразумелы праект, чаму павінны перакладаць на беларускую Майстра Маргарыту, пагатоў ужо быў пераклад. Таму падзяка Акадэмкнізе, якая это всё зрабіла. Сама падзяка. Чаму сапраўды мы пераклалі? Зараз буду расказваць выкрыццё чорнай магіі, як всё адбывалася. Па-першае, в перакладзе вельмі важна мне было нейкую знайсці адпраўны пункт. Адпраўны пункт пераклада, безумоўна, быў першы пераклад. Як вы ведаеце, Майстар Маргарыта в 90-х на хвалі папулярнасці кнігі быў ужо перакладзены Алесем Жуком. Пераклад вельмі даслоўны, пераклад вельмі, які менавіта працаваў з арыгіналам, які вельмі шчыльна ішоў з арыгіналам, слова в слова. Мне гэта, напэўна, паслужыла вельмі важна. Мне было пунктам адліку гэты пераклад, потому что я зразумеў, што так я не хачу рабіць. Я хачу ўсё ж такі дадаць стылістыкі, дадаць шыку, дадаць таго, што в гэтай кнізе, можа быць, хаваецца, то, што мне бачылася, а менавіта, спрыяльная, хоць і вельмі жорсткая атмасфера двадцатых, тридцатых гадоў. Это я зараз буду, па-першае, казаць пра маскоўскія раздзелы. Мы все ж таки Мінск, я пастараўся зрабіць Маскву в перакладзе трошачкі таким Мінскам 20-х, 30-х гадоў. Ну, нагадаю, все ж таки это перыяд, калі 20-е, конец 20-х, сярэдзіна 20-х гадоў, калі беларуская літаратура, беларуская культура і літаратура першыню вступілі в правы, пачалі панаваць, сапраўды выйшлі на падмосткі, выйшлі в кнігарні, калі беларуская культура сапраўды апанавала, афіцыйная культура стала беларускай. І таму вось гэты пераход всего того, что адбывалася 20-е гады в Мінску, трошкі атрымаўся такі, Москва у меня зрабілась таким Мінскам 20-х, 30-х гадоў. Ну, натуральна, што тады это было час станаўлення беларускай літаратурнай мовы, таму я трошкі гартаў в перакладзе перыёдыку тых часоў, аўтараў тых часоў, «Маладняк», ну, процьма аўтараў, калі раптам з'явілись беларускія кніжкі в кнігарнях. Это был, конечно, выплеск энергии. И некаторыя просто хады, калі мова ставілася, яшчэ тады было незразумела. Ну, напрыклад, каб дадаць такого атмасферы 20-х, 30-х гадоў, калі вот, напрыклад, у нас не было не зусім ясна, вот былі словы рэстаран і рэстарацыя, да, вот на заходняй Беларусі казалі рэстарацыя, там не долары, даляры. І я вырашыў гэтыя словы трошкі не ўжо не сучаснай беларускай мовай, я все ж таки вырашыў выставіць рэстарацыя, да, вот мне аўтар, рэдактор тут штосьці правіла, но все ж таки я старался, каб была вот эта атмасфера Мінска 20-х, 30-х, трансляванага праз Москву, нейкае было адчуванне. Таму вы сустрэнеце в перакладзе словы такія, як рэстарацыя і даляры. Потым імёны. Імёны на нейкім этапе до 30-х, до сярэдзіны 30-х гадоў імёны абеларушвалі. Таму тут не будзе ні Анны, тут будзе Ганна, Ганна Францавна, Аннушка, якая разліла алей, она будзе Ганечкай і гэтак далей. Михаил Берлиоз будзе Міхал Берлиоз. То бок это в рэчышчы тых перакладаў, якія былі в том развіцці мовы беларускай літаратурнай 20-х, 30-х гадоў. Ну і, напэўна, самы такі прыклад, можа, хто не ведае, напрыклад, вот Іосифа Сталіна пісалі Язэп Сталін, да, беларушвалі імя. Я Сталіна тут няма в кнізе, но вот это лёгкае беларушванне імёнаў трошкі захавалася. Так. Может быть. Напэўна, мы загаварыліся, дарагі перакладчык. І можа, што-небудзь пакажаш для пачатку лёгенькае нам, нейкі фокус. Ці Дзякую. распавядзеш што-небудзь лёгенькае. Я, напэўна, дам прыклады, як я спраўляўся з тэкстам. Тэкст, стылістыка у Булгакова не такая простая. І пагатоў яшчэ адзін выклік, безумоўна, это той выпадак, я, звычайна, як перакладчык, я павінны як бы адкрываць, да, я адкрываю Атлантыду, калі я перакладаю кнігі, а іншыя, да, з якіх моў я перакладаю, з ангельскай, з іўрыту, я штосьці адкрываю беларускай публіцы. Но тут такі выпадак, што нікаму нічога адкрываць не трэба, да? Все добра ведаюць арыгінал рускі. Ну, я спадзяюся, тут все сабраліся, хто ведае арыгінал, чытаў яго. Але ты не можаш механічна перакладаць простымі словамі. Ну, зараз вы зразумееце, пра што гаворка. Той выпадак, памятаеце, калі Воланд дасылае Алаізія Магарыча, того чалавека, які зрабіў данос на майстра, ён его прысылае, каб ён адказаў перад Маргарытай, і Маргарыта, уже ператвораная вядзьмарку, яна пачынае крычаць: «Знай, ведьму, знай». Па-беларуску так не скажаш. Фразы такой «знай» нет. Ну, все разумеюць, што «знай» это так. Па-беларуску такой фразой, ну, «знай, ведьмарка, знай», ну, неправильно так будзе перакласці, это я не ведаю, это школьники так могут перакласці, там, я не ведаю, GPT-чат можа перакласці. Тут трэба было падумаць, каб все ж таки было цікава, але і больш па-беларуску, і таму тут разгортваецца вся, як это, что это такое «знай»? «Знай, ведьму, знай», это в сэнсе того, потым яна пачынае ему раздзіраць твар сваімі доўгімі пазногцямі чырвонымі, а Маргарыта этому Алаізію Магарычу. То бок трэба было глядзець на всю фразу, что ж «знай ведьму». То есть зараз ты даведаешься, что такое звязвацца с ведьмой. Да? І Пераклад был недакладны, я пераклаў так: «Паспытай ведьминых кіпцюроў», закрычала Маргарыта і накінулася на этого Алаізія Магарыча. Потым про нехорошую квартиру. Ну, можно, конечно, написать «нехорошая кватэра» і «кепская кватэра». Ну, зноў жа, і мне здаецца, што вы, як публіка, заслужылі трошкі большего. Ламаў некалькі дзён галаву. І, ну, па-першае, таксама вывучыў хутчэй пра эту кватэрку. Ну, памяці, кватэрка нумар 50, дзе все знікаюць, дзе все прападаюць. Спярша прападае там прападае і Сцёпа Лепхадзеев, і яго жонка, прападаюць і Ганна Францаўна, якая са сваімі брыльянтамі прападае. То есть кватэра пастаянна прападае, і потым яна яшчэ і згарае. То есть кватэра павінна быць, ну, вот такой нехорошай, ну, неяк так по-беларуску. Я пераклаў «прапашчая кватэрка», да? То есть кватэрка прапашчая, то есть там все знікаюць, і яна урэшце сама знікае в этом полымі, яна згарае. Ну і гэтак далей. Можа быць, мы папросім актора Максіма Карасцялёва, мы пачытаем нейкі дыалог, каб вы адчулі гэты смак перакладу, і пачнем, ну, штосьці лёгенькае, да? Можа быць. Давай паспрабуем. Да, Амбросій і Фока, калі яны, ну, памятаеце, яны прыходзяць в дом Грыбаедова, в ресторан, і Фока, відаць, які не даедае, не такі паспяховы літаратар, пачынае пытаць Амбросія, што ты дзе сёння вячэраеш, Амбросій? Справа ясная, вядома, тут, даражэнькі Фока. Арчыбальд Арчыбальдавіч шапнуў мне сёння, што будуць парцыённыя судакі а-натюрэль. Віртуозная штука. Умелец ты жыць, Амбросій. А далей? З уздыхам адказваў сухарэбры, заняхайны, з прыкрым вуглікам на шыі Фока, таўстагубаму асілку, залаціставалосаму, крамянову Амбросію песняру. Ніякага асаблівага ўмельства я не маю, пярэчыў Амбросій. Хіба звычайнае жаданне жыць па-людску. Ты хочаш сказаць, Фока, што судачкі можна сустрэць і ў Калізеі? Але ў Калізеі порцыя судакоў каштуе 13 рублёў 15 копеек, а ў нас 5,50. Акрамя таго, у Калізеі судачкі пазаўчарашнія. І акрамя таго, яшчэ ў цябе няма гарантыі, што ты не атрымаеш у Калізеі вінаграднай гронкай па пысе ад залётнай шпаны, якая ўварвалася сюды з Тэатральнага праезду. Не, я катэгарычна супраць Калізея, грымеў на ўвесь бульвар гурман Амбросій. Не угаворвай мяне, Фока. Я не угаворваю цябе, Амбросій. Дома можна павячэраць. Няма дурных, трубіў Амбросій. Уяўляю сабе твою жонку, якая выбілася з сілы, спрабуючы зглэмздаць у рандэлку на агульнай кухні дома парцыённыя судачкі а-натюрэль. Арэвуар, Фока! І напіваючы, Амбросій кіраваў да веранды пад тэнтам. Дзякуй. Вось. Дзякуй, Максім. Дзякуй, што выбраў гэты пераклад. Я ведаю, чаму. Дарэчы, фраза Амбросія «няма дурных», ну, якая была в арыгінале? Хто ведае, можа быць? Няма дурных. Покорливо прошу. Да? Такое трошкі покорливо прошу. Я не хочу иметь з гэтым нічым агульного. Да? Няма дурных, больш грубая форма. Но все ж таки, ну, не перакладзеш так русскую фразу дословно. Вось, но это то, что датычыць маскоўскіх раздзелаў, а наконт ерушалаімскіх раздзелаў, ну, мы все памятаем, што роман складзены з пласта, это шматпластавы роман, навукова кажучы, роман меніпея, дзе вельмі шмат слаёў і вельмі дзве фактычна нарацыі. Адна з іх это маскоўскія раздзелы, а другая ерушалаімскія раздзелы. І тут я ўжо хацеў, конечно, здзейсніць сваю дзіцячую мару, паехаць, тут я ўжо зараз буду расказваць гісторыю такую, да? Нарэшце, в гэтым годзе, калі я перакладаў, я здзейсніў сваю такую юнацкую мару перакласці «Майстра Маргарыта» в Иерусалиме. Я сапраўды паехаў в Иерусалим, і сапраўды в старым горадзе, як я это себе это уяўляў, да? Я сижу в старым горадзе Иерушалайме, і на фоне, ну, зайшоў там габрэйскую, арабскую, ці армянскую кавярню, і на фоне Антонавай вежы, на На фоне хасманейскага палаца, храмавая гара, Аліўная гара, я, цягнуўшы так палец, да, як п'юць каву, перакладаю іерусалімскія, ерушалаімскія раздзелы. Калі я туды прыехаў, стары горад, ну, па шчырасці, у меня было расчараванне, да? Ведаеце чаму, да? Иерусалим все ж таки, маючы 3000гадовую гісторыю, все ж таки ён як сам як слоёны пирог, ён наслаивается, да? То кожны культурны слой, як на грузінскім вяселлі, да? Калі прыносяць новую страву, ставіць наверх, да? То есть кожны культурны слой расце. То бок дайсці до Голгофы, Голгофа там внутри прям в храме труны Господней, она літаральна, ну, я не ведаю, там 20 метров под землей, да, потому что культурный слой рос. То есть уяўляеце, да, там хасманеі, рымскае панаванне, крыжакі, мамлюкі, сучасная ізраильская пабудова. И все это росло, это никуда не сыходзіла, это все росло. І аднойчы, калі седзячы в кавярні, я штосьці адчуваю, што я знаходжуся не в этом рымскім горадзе, не в дэкарацыях не рымскіх і не в хасманейскіх, я знаходжуся в дэкарацыях сярэднявечных, то бок турэцкіх. І аднойчы седзячы, побач са мной было столик і был такі калодзеж. Ну, напэўна, хто был в старых гарадах, таких старых, як Иерусалим, ведае, да, там прорываюць спецыяльныя такія калодзежы, дзіркі, каб мы ўбачылі, дзе культурны слой, да, і там все пазначаюць, хто што куды. І там было пазначана там 10 метров в глыбіню, может, не 10, я уже перабольшую, 5, там было написано римский период, да, то есть Иешуа и Понтий Пилат 10 были под землей. И мне это вельмі, ну, разумееце, да, мне хотелось вот этой аўтэнтыкі. Ну, дзякуй Богу, тут я атрымаў телефон ад мінскага паэта Гершона Трэствана, які жыве 5 кіламетраў ад Иерусалима. Ён запрасіў меня на салянку. Я паехаў, і его дом знаходзіцца в такім маленькім паселішчы габрэйскім, Ногдзім. Такі юдэйская пустыня, Мёртвае мора, і ўзвышаецца такі кратер гіганцкі, гэта стары палац Ирода Великого. Он запросил мяне на солянку, я все это обозреваю, і з ім сядзіць некалькі людзей, ну, уже такія ва ўзросце, такі трошкі ў годах, таксама, які прыехалі з Савецкага Саюза, і сярод іх аказаліся булгакавазнаўцы і экскурсаводы, якія валодалі тэмай. Но перад тым, як это адзін з іх падышоў да мяне і сказал: «Ведаеш, ну, узвышаецца вот это, да, палац Ирода Великого, руіны такія. Можа, хто ведае, Ісус Христос суперзорка, вот дзе здымалі because she is one man, да, вот это калі здымалі на рыштаваннях, там это вот это месца, такі пагорак». И он сказал: «Ведаеш, тут на днях, была такая история, на днях открыли тут гробницу Ирода Великого. Прям открыли гробницу, и калі открывали, нидерландский археолог послизнулся, упал и сломал ногу. На днях это все адбылося». Я встрепенулся, я кажу: А слухай, там, та, напэўна, штосьці яшчэ нейкія машины, там люди бегают, ну, не то, что там его отвезли в больницу, ясно, но штосьці же яшчэ адбываецца, да». Ну, он сказал: «Ведаеш, это было в 2010 годзе». И тут я зразумел, что я потрапіў в правильное место. Человек, для которого на днях это 2010 год, ну да, для историка, что такое 15 годов, да? Вот мы на старонках книги «История» мы заканчиваемся літаральна за хвіліны, да? То есть за імгненні. І людзі, якія кажуць, што это адбылося на днях, я зразумел, што яны мне зараз і раскажуць эту всю гісторыю, насамрэч, як все будзе пісацца. Мы даелі салянку, яны рассказывали про Булгакова, может быть, зараз застанецца час, раскажу одну містычную гісторыю. І там я зразумел, што пісаць, перакладаць, прабачце, тут я уже перакладаць зручней тут. Я застался на некалькі дзён і перакладаў менавіта там, на фоне юдэйскай пустыні, на фоне Мёртвого мора, а не в сучасным Иерусалиме. Чаму? Да? Ну, ведаеце, вот, калі мы прыходзім вельмі часта на беларускіх экскурсіях, ты прыходзіш на экскурсію, і экскурсавод пачынае казаць: «Тут такі был прыгожы касцёл, ну, его, правда, разбурылі, но вот уявіце, як бы он вписывался, да, в это ландшафт наш, да, уявіце, які прыгожы касцёл». Мне было прасцей уяўляць і Понтия Пилата, і все, што адбывалася з Ешуа, і все, што адбывалася з забойства Юды, а мне было вельмі прыемна больш уяўляць, як это все адбываецца на гістарычных пейзажах, на гістарычных ландшафтах, а не в самім горадзе, дзе куча турыстаў, дзе куча людзей. І, але, ну, частка аўтэнтыкі застаецца. Таму я лічу, што месца было выбрана правильно. То бок это был не Иерусалим, але нельга сказаць, што это был не Иерусалим. Это было 10 километров от Иерусалима. Няўжо Маэстро. Джоя? Карыстаючыся словамі Бегемота, врэшце марш. Павел, скажу шчыра, я так заслухаўся. Ёсць тут у нашым сцэнарыі фраза з рамана. Няўжо хлапчоя, Каіфа, я ведаю, што і дзе кажу. Што ты, першасвятар? Хто ж можа пачуць нас тут цяпер? Я гэта прачытаў дзеля таго, каб ты, я ўпэўнены, што ты маеш што сказаць наконт гэтай фразы Понтія Пілата, але я думаю, што гэта ўсё ж мы пераскочылі крыху далей, бо я сапраўды заслухаўся пра Іерусалім. Я не ведаю гэтых падрабязнасцей. Можа, ёсць некалькі рэмарак нейкіх. Так, напэўна, пра іерушалаімскія раздзелы, можа, хто заўважыў, хто не заўважыў. В арыгінале было Ершалаім, но я перарабіў на Іерушалаім, больш сучасная іўрыцкая назва. Мне падалося, што Ершалаім гучала экзатычна, но, в прынцыпе, Іерушалаім больш, она як бы правильная назва на іврыце, но яна гучыць даволі таксама для нашага вуха экзатычна, но ўсё ж такі в ёй ёсць некая гістарычная праўда. Ну і все назвы старался, канешне, Булгакаў вельмі старался с, ну, Азазела, все ведаюць, напэўна, да, што это чорт, што Авадонна, гэта таксама не габрэйскі дух такі. Я іх трошкі, ну, пакідал як ёсць, ну, в прынцыпе, з нормамі сучаснага іўрыту, ну, это моя была б такая дробная, я ўсё ж такі першапачаткова перакладчык з іўрыта, і паколькі моя першая праца пераклад з рускай, таму трошкі внёс свае карэктывы. Таму іерусалімская сцэна, можа быць, адрозніваецца ад таго, што пісаў, як пісаў габрэйскія і арабскія назвы Булгакаў, але, ну, вот такая вот ёсць. Дзякуй. Маэстра, марш. Я лічу, што зараз, напэўна, самы час выклікаць на сцэну дырэктара Акадэмкнігі Вольгу Глухоўскую. Добрый вечер. Я не буду злоупотреблять вашим вниманием. Я хочу поблагодарить ту команду, которая работала над этим проектом. Он сложился случайно. Но я каждый раз говорю, когда создаются какие-то проекты, надо общаться, надо разговаривать, надо делиться своими мыслями, и тогда все получается. Я не буду поименно всех перечислять, но просто попрошу похлопать вас всех в команде, которая трудилась над этой книгой. Также хочу поблагодарить команду Академкниги, которые терпят все мои перформансы. Еще у меня к вам есть просьба. Дата выбрана не случайно, и сегодня день рождения у моей мамы. Мама живет в Казахстане, и я бы хотела послать ей видео, поздравить ее с днем рождения И я вас попрошу присоединиться. Мама, с днем рождения! Дзякую, мы яшчэ пакуль не, бо ў нас у праграме ёсць аўтограф-сесія. Не, секундочку, перад тым, як у нас будзе аўтограф-сесія, калі я казаў, што сёння будзе сеанс чорнай магіі, не будзе, а будзе толькі яе выкрыццё, я ўсё ж такі крыху пакрывіў душой. У нас сёння будзе сеанс трошкі чорнай магіі, таму я папрашу памочнікаў зрабіць это дзейства, як это все будзе выглядаць. Мы не знаем як. Сябры, сябры, каб вам была ахвота, каб нешта хапаць, грошы не сапраўдныя, адразу разумеем. Але, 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 слухайце, слухайце, слухайце сюды. Паслухайце. На трох купюрах написано слово «книга». І яна дае права даць падарунак кніга. Тры кнігі можна будзе атрымаць бесплатна, таму глядзіце на грошы. Тры купюры з іх сапраўдныя, калі ласка. Калі вы знойдзеце надпіс «Кніга», вы можаце смела бегчы да спадара перакладчыка. Не-не, перакладчык не. Вот в Академ-книгу можно взять, будзе бесплатно книгу. А, то бок толькі там. Так. Але ж тут, у фае, можна патрапіць на аўтограф-сесію ад перакладчыка, якая вельмі хутка адбудзецца ў фае. Я ўсё правільна кажу? Так. Но ёсць яшчэ і альтэрнатыўны сцэнар. Сёння мы паказваем фільм студыі Владимира Бохана, прям тут, кароткаметражны. Можна пайсці на аўтограф-сесію, а потым вярнуцца. Кароткаметражны фільм пра Максіма Гарэцкага. Чаму Максім Гарэцкі? Максім Гарэцкі перакладчык рускай літаратуры, і яго росквіт прыпал менавіта на этой 20-30-е гады. І в фільме вельмі выдатна апісана атмасфера гэтых часоў у савецкай краіне. Я думаю, можна паспець і туды, і сюды. А вам дзякуй за ўвагу. Смотрите, это написано вот так, красным маркером. Написано «книга». Просто книга. Дзякуй. Есть у кого красный маркер? Аўтограф-сесія там, кіно тут. Можна сумяшчаць, можна потым падысці. Одна из наших. А он так